Яночка. Раз. Так. Опа! Отбив. Я. Опа. Давай, я ще. Опа. Вибачай, топок, будь ласка. Одна сорока, одна морока, 40, 40, 40 морок. Одна сорока, одна морока, 40, 40, 40 морок. Привітання, дівчинки і хлопчики. Салют, сябри. Добрий вечір, шановні глядачі. Ой, Топа, що гэта у тебя без голоса? Ага, неяк ти не звикла говориш. Ага, горлышко мусить болеть. Скажи. Чапитеся вы, ничего мне не болит. Просто я собираюсь стать диктором. Ух ты! Ось тебе и ух ты! И не простым, а навіны весці хочу. И гэта вельмі адказна. Вось и тренируюся. Раз, 40, 40, 40 марок. Ага. Я хочу новины вести. Ой, я так само. Кто? Вы? Ай, выдумали. О, чому гэта? Ну, Тому что хотя б тому, что диктор повинен выглядать вельмі серьезно. А вы, ну поглядите на себе, и вы збираетесь на головный экран. Подумаешь, гэта легко выправить. так, Зараз усё будзе тип-топ. Нестор, ходім? ходім, Яночка. Бе-бе-бе. О, ну бачиш, хопіць мяне аднаго диктора. Правда, сябры? Усё роўна, у мяне, лепей атрымаецца. Так. Раз. Угу. Раз. Одна сорока, одна А морока, ось 40, і 40, ми. 40 морок. Раз, Ну, раз. як тепер ми виглядаємо? Подходить? Ну, може і подиходиться. Але у вас нема мікрофону, а я свой вам не дам. А нам і не треба. У нас своє мікрофони п'ятлічки єсть. Їх навіть можна так сховати, що і бачно не буде. Ага. А телекамера у вас есть? Єсть. Ого, ну а вот у мяне няма. А тады я з вами. Можна? А як сам нам мікрофон давати не хотів. Ну, Яночка, не суди строго Топу, давай його візьмемо. Возьмите мяне, ну коли ласка. Ну, добре. Клас! Дякую! А можна я перше буду новини вести, а? Я так довго тренувався. Ну що, Яна, дозволимо? Дозволим. Добре, так. Топочка, я запустився, хутчей у кадр. А де у нас кадр? А ось тут цудовний план. Опа. Ну що, готові? Поглядім, який з його диктор. Я готовий. Починать? 3, 2, 1. Добрий вечір, шановні сябри. Ми ж віталися вже. Ну, тише, Яночка, так у диктора прийнято. У ефірі новини. Я вам розкажу, що здарилося сьогодні у Колиханці. Сьогодні раніці у нашому дворі розігралася сапраўдная драма. Ой, якая? Я і не ведаю. Нестор узявся будувати для птушок кормушку. Ну так, узявся. Розмахнувся молотком, промахнувся і розбурив усю кормушку. Ну і Нестор, правда? Ну ти даєш. Але я потім іншою побудував, і птушкам вельми сподобалося. Уявляю, як ти бум, кормушка трись. Ну, Топ, і откуль він гэта ведає? Нікого ж побач не було. Шановні телеглядачі, протягуємо наш випуск новинок. Яще одно надзвичайне здарення відбулося сьогодні у колиханочному покойчику. Ліска Яна собрала усе свої пригаження, а їх у яє вельми шмат. Ти яще у феечки і няні Полінки попросила. Ти откуль ти ведаєш? Подглядував за мною. Усё на себе начапила, заплыталася, а потім 3 години не могла з груди коралів батірок вибратися. Яна, я уявляю, гэта що, правда? Що? Неправда! І зовсім не 3, і всього тільки 2.
Ну, топа! Хто? Ой-ой-ой, здається, у нас тут нова драма не Що, співає. Янко? У меня так само есть что сказать! Из моего телевизора это моя новины. Сам вийди! Тепер я не моє! Не, что? Шановні глядачі! Папа сьогодні уліз на кухню в шафу, ха-ха, і забрав усі цукерки. Что? Откуль ведаешь? Я ж усе паперки поховал. Не усі. Ну все, зараз ты меня тримаешь. Так, не, все, стоп, гульня. Новини адмяняються. Чому? Тому що яны нас усіх посварили, а я гэтага не хочу. Не диктори ніякі, а ябіди. Ну так, кривдне у нас новини атрымаліся. Вельмі непрыемна, калі твої сакрэтікі нехта падгледзеў і усім расказаў. Так, нікому гэта не падабаецца. Ты гэта таксама топа зразумеў? Зразумеў, калі про цукерки пачуў. А про што ж тады расказваць? Ну, топа, столькі ўсяго на свеце цікавага і добрага. Так, наприклад, колькі птушечак у кармушцы Нестара падсілкаваліся сёння. Ну, шмат іх было. Я сам бачыў, як яны весела вакол ляталі. Вось бачыш, ну чым не навіна? Малайчына, Нестар. Дзякуй, Яночка. А чаму ты, топа, не сказаў пра тое, што Яночка прымірала каралі, каб удзельнічаць у ранішніку? Ну, не ведаю, а якая у цябе роля, Яна? Фей, сказки про папялушку. Ух ты, здорово! Сапраўды, лепей я пра гэта расказаў. Ну, тады і табе, Яна, трэба было пра мяне расказаць, што я не сам усе цукеркі паеў, а з сябрамі пароўну падзяліўся. Правда? М? Ну тады ты малайчына таксама. Вось, гэта навіны дык навіны. Ад іх радасна на душы робіцца. Выходзіць, мы ўсе адзін перад адным вінаватыя, таму трэба прасіць прабачэння. Я першы, бо з мяне ўсё і пачалося. Прабачце мне, сябры, што я за вамі цікаваў, а потым усім расказаў. Прабачаем. І ты мне, топа, таксама даруй. Дарую, мір. Дарагія гледачы, сварка адмяняецца, замест яе вялікае прымірэнне. І гэта цудоўна. А давайте заўтра падрыхтуемся і збяром сапраўды цікавыя навіны. Давайте. Згода, а сёння я так стаміўся. Ох, і я. Тады трэба адпачыць і мульцік паглядзець. Давайте глядзець разом. Давайте. Эх, ну вось і ўсё. Развітваемся з гледачамі. Давайте. Так, пачынаем. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры! І цікавых прыгод у снах. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,